дарагое жыццё старой тэхнікі. На Гродзеншчыне вырашылі па-новаму падысці да утылізацыі старой сельскагаспадарчай тэхнікі. Дзякуючы прынятаму абласнаму ўладамі рашэнню, цяпер разукамплектаваныя вузлы, агрэгаты і машыны накіроўваюць у рамонтныя майстэрні, каб потым вярнуць у гаспадаркі з наступнай эксплуатацыі. У апошнія 10-годдзі сельгаспрадпрыемствы пры Нюмане не толькі актыўна закупалі новае спецыяльнае абсталяванне, але рамантавалі і мадэрнізавалі існуючыя адзінкі. Такі накірунак узяла вобласць пасля прыняцця адпаведнага рашэння. У гэтай сувязі рамонтныя функцыі былі аддадзены прадпрыемству сельгастэхніка. Такі гаспадарскі падыход у адносінах да старой тэхнікі Гродзеншчына асвоіла першая сярод іншых рэгіёнаў краіны. Берём разукомплектованную технику, этим занимается облсельхозтехника наша, закупает, выкупает разукомплектованную технику в сельхозорганизациях, восстанавливает и потом опять выставляет на продажу.